У гэтыя дні вядомаму баранавіцкаму мастаку Владзіміру Рамейку споўнілася б 80 гадоў. Прысвечаная яго памяці выстава жывапісу і графікі атрымала назву «Свая каляя» невыпадкова. Як кажуць родныя і сябры мастака, у творчасці ён быў бунтар. Ва ўсё, што рабіў, прыўносіў нешта сваё, самабытнае, адступаючы ад правілаў акадэмічнага жывапісу. Очень разносторонний и широкого диапазона был художник. Действо его заключалось и в монументальном, и в прикладном, и вот в графике он наиболее полно раскрылся как художник. Оригинальный художник не тот, который оригинальничает, а тот художник, из которого исходит это. Он по-другому видит это из другого теста. На выставе прадстаўлена зусім невялікая колькасць таго, што паспеў пакінуць пасля сябе Владзімір Рамейка. За яго плячыма каля паўсотні выстаў у большасці краін Еўропы, дзяржаўныя і царкоўныя ўзнагароды. Мастаку быў уласцівы універсалізм. Ён не цураўся ніякай работы, браўся за вітражы, мазаікі, фрэскі, габелены. Для ўсяго сам прыдумваў і ствараў станкі, разнастайныя прылады. Я лічу, што гэта наш мясцовы Леонардо да Вінчы, гэта чалавек, які працаваў ва розных тэхніках, ад графікі, жывапісу, вітражнай тэхнікі. Такія тэхнікі, якія ўжо знікаюць, гэта чеканка па металу таксама. Ён браўся за ўсё, за любую справу, і ўсё выходзіла проста выдатна. Цікавы той факт, што менавіта Владзімір Рамейка быў першым у Савецкім Саюзе, хто стварыў прыватную мастацкую майстэрню, якая дзейнічае да гэтага часу, і дзе працуе ўся яго творчая сям'я – жонка, дзеці, унукі і праўнукі. У него постоянное было стремление не просто познавать или познавать все подряд, а что-то делать необыкновенное, что-то изучать необычное, мастерить необычное. И если говорить вот о выставке живописи сегодня, то, видимо, он меньше всего был живописцем, хотя из живописи много что у него можно смотреть, и все это будет интересно. Больше он был просто творческий человек. Потому что если бы так выставку эту хорошо подготовить, то, наверное, надо было бы сделать выставку инструментов, материалов, принадлежностей, которые он делал всегда для того, чтобы выполнить какую-то творческую работу. На выставе гэтага шматграннага і вельмі таленавітага мастака прадстаўлена некалькі дзясяткаў работ, пра некаторыя з якіх нават і не скажаш, што гэта рука аднаго і таго ж майстра. Пабачыць гэтую разнастайнасць сваімі вачыма можна будзе да канца мая. Алена Ракуць, Кацярына Страха, Юрый Цітоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».